Александр Лукашенко пайшоў на саступкі ЗША. Адміністрацыя Дональда Трампа дабілася вызвалення 3 вязняў у Беларусі, у тым ліку аднаго амерыканца. Кіраўнік амерыканскай дыпламатыі заклікаў вызваліць усіх беларускіх палітычных вязняў. Чаму рэжым у Менску пагадзіўся на вызваленне? Пра гэта мы паразмаўляем сёння ў праграме «Прасвет». З вами Сергей Пеляса. Вітаю вас на Белсаце. А со мной у студии мой гость Антон Пяньковский. Добрый день, Антон. Вітаю, Сергей. Антон – даследнік Злучених Штатаў і прадстаўляе агенцтва еўраатлантычнай супрацы. Антон, на твою думку, што азначае вызваленне гэтых 3 палітвязняў? Чаму менавіта 3 в такой канфігурацыі? Адзін амерыканскі грамадзянін, адна жанчына, якая пратэставала супраць фальсіфікацыі выбараў, і супрацоўнік радыё «Свабода». А перед тым, як ты адкажаш, дазволь працытаваць заяву афіцыйную Марка Рубіо, дзяржаўнага сакратара ЗША, з нагоды гэтага вызвалення. Это будзе фрагмент ягонай заявы. Моцнае кіраўніцтва прэзідэнта Трампа прывяло да вызвалення амерыканца, несправядліва затрыманага ў Беларусі, і 2 палітычных зняволеных. Мы заклікаем вызваліць амаль 1300 палітвязняў, якія застаюцца ў турмах па ўсёй Беларусі. Вельмі цікава, вельмі камплементарная заява Марка Рубіо наконт свайго шэфа. Мы ўвогуле бачым, паколькі камплементарнае амерыканскае чынавенства ставіцца да Дональда Трампа і яго эфектыўнасцю. Перш за ўсё, я прапаную нам тут паглядзець на праз две оптыкі. Перш за ўсё, амерыканскай унутранай палітыкі. Таму што адміністрацыі Дональда Трампа патрэбна паказваць вынікі і дасягненні таксама ў знешняй палітыцы, але ўнутранай аўдыторыі. У Дзярждэпартаменце ЗША існуе асобнае падраздзяленне, асобны аддзел, які займаецца закладнікамі па ўсім свеце. Гэта не толькі кейс Беларусі. Мы бачылі амаль што 2 дні таму, што адбылося ў Маскве. Таксама амерыканскі грамадзянін быў вызвалены ў абмен на нейкага расійскага грамадзяніна. Таксама тое, што зараз адбываецца ў Газе. Увогуле, мы зараз бачым, што знешнепалітычнае ведомства ЗША атрымала загад ад адміністрацыі Дональда Трампа паказаць хуткія вынікі, дасягненні. І гэта тое, што яны робяць. Таксама па закладніках. Ну і, канешне, амаль што месяц таму таксама амерыканская грамадзянка была вызвалена ў Мінску. Але тады Крыс Сміт, канешне, не праязджаў. Зараз гэта больш такі сімвалічны візіт, і таксама я мяркую, што гэта яшчэ не канец гэтай гісторыі. Мы ведаем, што астаецца яшчэ як мінімум адзін амерыканскі грамадзянін у Беларусі за кратамі, яшчэ астаецца некалькі журналістаў з радыё «Свабода». І па заявах прэс-сакратара Александра Лукашэнкі Наталіі Смонт бачна, што яны хочуць таксама працягнуць гэты працэс, то бок аддаваць гэтых закладнікаў адзін за адным, каб прыцягваць увагу амерыканскай адміністрацыі да Беларусі. Таму што яны памятаюць, як было прыемна пры Трампе падчас яго першай кадэнцыі. Таму што з Лукашэнкам размаўлялі, з ім спрабавалі дамаўляцца па палітзняволеных, па нафты, па эканамічных пытаннях. Нават дзяржсакратар Пампео прыязджаў літаральна 5 гадоў таму ў Мінск, і для Лукашэнкі гэта было як цуд. Вау. Так, Антон, мы працягнем нашу размову пасля сюжэта. Сюжэт, які прадставіць падрабязнасці гэтых гісторый з вызваленнем 3 палітвязняў у выніку дзеянняў Злучаных Штатаў. Конечно. Нечакана, дзякуючы намаганням амерыканскіх дыпламатаў, лукашэнкаўскі рэжым выпусціў на волю яшчэ 3 палітзняволеных. Аднаго грамадзяніна ЗША, імя якога не называецца, журналіста радыё «Свабода» Андрэя Кузнечыка і шматдзетную маці Алену Маўшук. Хіба гэта першае ў гісторыі вызвалення палітвязняў, калі дыпламаты проста вывезлі людзей з турмаў і з краіны. Паказальна і тое, што вызваленне адбылося на фоне прыёму Лукашэнкі з дакладам пра сітуацыю ў ЗША сталага прадстаўніка Беларусі пры ААН Валентина Рыбакова. А сядзіба ААН жа знаходзіцца менавіта ў ЗША. Якія сігналы? Менск пасылаў Вашынгтону. Сюжэт Насты Іліной. Мы только что выехали из американского посольства, откуда забрали Алену Маўшук.
Алена Маўшук была асуджана на 6 гадоў несправядліва. Палітвязня. Она зараз на свабодзе, і мы вязем ее в бяспечнае месца. Пра вызваленне палітвязня паведамілі прадстаўнікі офісу Святланы Ціханаўскай і Дзярждэпу ЗША. Разам з маці 6 дзяцей з Беларусі ў Літву амерыканскія дыпламаты вывезлі журналіста Радыё Свабода Андрэя Кузнейчыка і грамадзяніна ЗША, імя якога не называюць. За кратамі застаюцца яшчэ 40 прадстаўнікоў медыа, сярод якіх і калега Андрэя Кузнейчыка Ігар Лосік. Прэзідэнт і генеральны дырэктар Радыё Свабода Стывен Капус пракаментаваў вызваленне журналіста беларускай службы. Гэта радасны дзень для Андрэя, ягонай жонкі і іх дваіх малых дзяцей. Пасля больш чым 3 гадоў разлукі гэтая сям'я зноў разам, дзякуючы прэзідэнту Трампу. Мы таксама ўдзячныя дзяржаўнаму сакратару Рубіё і ягонай камандзе і літоўскаму ўраду за іх падтрымку. Мы захоўваем надзею, што наш журналіст Ігар Лосік таксама будзе вызвалены і спадзяемся на далейшае лідарства і кіраўніцтва адміністрацыі Трампа. За дзень да вызвалення палітвязняў амерыканскімі дыпламатамі Лукашенко прымаў з дакладам сталага прадстаўніка Беларусі пры ААН Валянціна Рыбакова. Если это возможно, и вы готовы к этому, несколько слов о ситуации в Соединенных Штатах Америки после президентских выборов и о президенте Соединенных Штатов, если есть у вас такие впечатления и информация соответствующая. Ну и что происходит в Организации Объединенных Наций. Надо отдать должное, Дональд так это солидно встряхнул некоторые международные структуры. За закрытымі дзвярыма падымаліся важныя тэмы, лічыць былы дыпламат у ЗША Валер Кавалеўскі, які ў свой час працаваў разам з Валянцінам Рыбаковым. Галоўным пунктам парадку дня гэтай сустрэчы былі адносіны са Злучанымі Штатамі, а не з Арганізацыяй Аб'яднаных Нацый. На сённяшні дзень Валянцін Рыбаков з'яўляецца найстарэйшым і найбольш дасведчаным беларускім дыпламатам на тэрыторыі Паўночнай Амерыкі. І таму яго экспертыза, яго погляд, яго рэкамендацыі пра тое, як будаваць адносіны з новай адміністрацыяй, яны будуць вельмі карысныя. Падчас першай кадэнцыі Трампа менавіта Валянцін Рыбаков узначальваў амбасаду ў Вашынгтоне, таму добра разумее вашынгтонскі істэблішмент. Да ўсяго мае досвед працы і ў Нью-Йорку, і Вашынгтоне і з'яўляецца мужам Наталі Пяткевіч, якая шмат гадоў запар топ-чыноўнік Лукашэнкі. Можа, пасада яе сціпла гучыць, як першы намеснік кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта, але фактычна, як і Шэйман і Качанава, Пяткевіч моцны слуп лукашэнкаўскай сістэмы. Цяпер чыноўніца старанна займаецца паляпшэннем іміджу Лукашэнкі, хаця дасягнуць поспехаў у адбельванні рэжыму, як атрымлівалася пры Макеі, наўрад ці яе атрымаецца. Шмат вады ўцякло, і рэжым даўно непаціскальны. Метады камунікацыі з ім як з тэрарыстамі – вырваць закладнікаў. Прыкладна ў ліпені-жніўні мінулага года была падобная сустрэча ў Лукашэнкі з Рыбаковым 1 на 1. Зараз гэта другая, праз паўгады. Гэта здараецца надзвычай рэдка, каб амбасадары сустракаліся з Лукашэнкам. Летам мінулага года, калі адбылася сустрэча, пасля пайшлі сігналы пра тое, што ёсць пэўная актывізацыя ў дыпламатычным дыялозе паміж Злучанымі Штатамі і Менскам. Дарэчы, летась Лукашенко правёў ажно 2 сустрэчы з генеральным сакратаром ААН Антонім Гутэрышам. Першая адбылася ў ліпені ў Астане падчас саміту ШОСа, другая ў кастрычніку падчас саміту БРИКС. Напярэдадні ліпенскай сустрэчы з Гутэрышам Лукашенко выпусціў першых 18 чалавек. І гэта стала пачаткам працэсу вызвалення палізняволеных. З свайго боку таксама заўсёды вітаю магчымасці сустрэч аанаўскіх прадстаўнікоў кіраўніцтва з прадстаўнікамі рэжыма, бо ведаю, што на гэтых сустрэчах падымаюцца тыя пытанні, якія хвалююць нас. То бок гэта сітуацыя з абаронай правоў чалавека ў Беларусі, палітычныя зняволеныя, рэпрэсіі, гэта пагроза незалежнасці Беларусі. У першыя дні кіравання Трамп прадэманстраваў, што Рада па правах чалавека пры ААН яго мала цікавіць, і ЗША на фоне падтрымання ААН газы выйшлі з гэтай структуры. Нягледзячы на тое, што Трамп пераглядае ўдзел ЗША ў міжнародных арганізацыях, Штаты нечакана з дапамогай каманды Ціханаўскай дамагліся вызвалення 3 асобаў. А мы працягнем тэму ў студыі з маім госцем Антоном Пянькоўскім, амерыканістам. Антон, якую гульню Лукашенко пачаў гуляць з ЗША? Ці гэта звычайны гандаль закладнікамі, палізняволенымі, ці тут штосьці большае ў гэтым ёсць? На твою думку, што ён можа выйграць вогуле ў гэтым?
Вельмі цікавае пытанне, дзякуй. Ну, перш за ўсё, Лукашенко ўжо меў нейкія стасункі, калі так можна казаць, з Трампам падчас яго першай кадэнцыі. Ён больш-менш разумее яго модус аперандзі, тое, як ён будзе кіраваць. А Трамп гэта пра рэал-палітык, Трамп гэта пра бізнес, падыход да дыпламаты і ўвогуле да палітыцы. Лукашенко перш за ўсё хоча прыцягнуць да сябе ўвагу. І зараз скарыстацца. Прабачце вось гэтую метафору, але зараз у свеце есть толькі адна зорка, гэта Дональд Трамп у свеце. Усе навіны ўжо там 3 тыдні, нават больш, пра Дональда Трампа. І, канешне, Лукашенко хоча ўвагі ад гэтай зоркі. Пагрэцца ў гэтым... Канешне, Так, канешне, гэтым канешне. Вось, ну, па-другое, гэта скасаванне нейкіх санкцыяў, калі гэта магчыма. Таму што вось мы зараз не можам казаць пра пачатак нейкіх перамоваў з рэжымай і ўсё гэтак далей. Можна казаць пра перамову пра выпуск палізняволеных, так, гэта будзе шчыра. Але ж гэта ўсё ж такі пачатак нейкага дыялогу. То бок адміністрацыя Джо Байдена, яна больш канцэнтравалася на санкцыйнай палітыкі, калі гэта можна так назваць, і нейкім такім дэмакратычным палітычным маралізатарстве. Вось яны вельмі заклапочаныя сітуацыяй з палізняволенымі ў Беларусі, яны вельмі там асуджаюць усё і так далей. Але ж вось гэтых прагматычных перамоваў падчас Джо Байдена, на жаль, ці не ведаю, не было. Зараз сітуацыя вельмі змянілася. Лукашенко, конечно, можа скарыстацца, але таксама гэтая сітуацыя, гэта шанец для беларускіх дэмакратычных сіл, увогуле для беларусаў выцягнуць людзей за кратаў. Так, сапраўды, Антон, вось менавіта ў гэтыя дні, сёння і заўтра дэлегацыя дэмакратычных сілаў беларускіх будзе ўдзельнічаць у Мюнхене ў канферэнцыі, дзе будзе таксама віцэ-прэзідэнт Джей Ді Вэнс. Магчыма, на калідоры гатэля Бэры Чэргов Светлана Тихановская сустрэнецца з Вэнсам, так як летась сустрэлася з Антоном Блінкенам. Я быў сведкам гэтага спаткання і запісаў яго. Антон, дзякую за ваш каментар. Дзякуй. А як амерыканцам удалося вызваліць 3 вязняў рэжыму Лукашэнкі, ды якую ролю ў гэтай справе выканалі Светлана Тихановская ды яе дарадцы? Пра гэта ў маім інтэрв'ю з Денісам Кучынскім, дарадцам Светланы Тихановскай па справах дыпламатыі. Денис, як удалося дабіцца вызвалення 3 асобаў з-за кратаў рэжыму Лукашэнкі? Я думаю, што гэта супольныя намаганні. Перадусім, безумоўна, тут трэба аддаць падзяку адміністрацыі прэзідэнта Трампа, дзяржсакратару Рубіо, ўсёй камандзе дзярждэпартамента, якая правяла вось гэтую спецыяльную аперацыю, як яны кажуць, па вызваленні. Таму тут перадусім трэба аддаць падзяку і належнае амерыканскаму боку, які зрабіў гэта магчыма. Мы вельмі рады за тое, што вызвалілі 3 чалавек. Спадзяемся, што мы працягнем далей дыялог з амерыканскімі партнёрамі для таго, каб усе беларускія палітвязні былі вызвалены. Мы бачылі таксама стейтмент ад дзяржсакратара Рубіо з гэтай нагоды наконт беларускіх палітвязняў. Таму будзем спадзявацца, што працягнем далей супольную працу па вызваленні ўсіх беларускіх палітвязняў. Асобная падзяка, безумоўна, таксама камандзе Кріса Сміта, які зрабіў магчымым гэту аперацыю па вызваленні. І вельмі былі рады учора з камандай офіса аб'яднанага пераходнага кабінета вітаць вызваленне і удзельнічаць вось сапраўды у тым, каб дапамагчы Алене дабрацца да месца, дзе яна можа зараз знаходзіцца, у беларускім шэлтары ў Вільні. Вось таму сапраўды это такая радасная навіна, і бачылі ейныя эмоцыі таксама. Знаеце, гэта вельмі так закранула шчыра. Гэтая вось неспадзяваная радасць свабоды. Таму спадзяемся, што яшчэ больш і больш беларускіх палітвязняў выйдуць з турмаў, адчуюць гэта, і мы сапраўды кожны дзень над гэтым у офісе Светланы Тихановскай. Светлана Тихановская асабіста працуе над гэтым, як з амерыканскімі партнёрамі, так з еўрапейскімі таксама. Так, я чытаў, што Светлана Тихановская таксама дзякавала амерыканскім партнёрам за гэта вызваленне. Таксама все мы бачылі здымкі, відэо, як вы, Денис, з вашым калегам Франакам Вечоркам сустракаеце Алену Машук. Ці маглі б расказаць трошкі больш, якая была роля офіса Светланы Тихановскай, дэмакратычных сілаў
Я ведаю, што вы, напрыклад, раней у Вашынгтоне вялі размовы з асобамі з атачэння, з дарадцамі цяперашняга дзейснага дзяржаўнага сакратара Марка Рубіо. Сапраўды і з камандай дзяржсакратара Рубіо ў мінулым годзе, калі ён быў сенатарам, і з камандай цяперашняга віцэ-прэзідэнта Вэнса мы вялі размовы. Безумоўна, тэма беларускіх палітвязняў, яна прысутнічае ў кожнай размове, у тым ліку з імі, тэма беларускага суверэнітэту таксама, магчымасці дэмакратызацыі Беларусі, таго, каб наша краіна не ўдзельнічала, дзякуючы Лукашэнку у вайне супраць Украіны. Таму так, это сапраўды заўсёды асноўныя тэмы па перамовах. Ну і зразумела, што калі учора мы забіралі Алену з амерыканскай амбасады прыкладна 18:30 па віленскім часе, 19:30 па менскім, мы адразу пачалі апекавацца пра ейны стан, пра лекі, пра все неабходныя патрэбы і дапамогу ёй. Бачылі таксама і вельмі рады спадара Кузнечыка, як ён сустрэўся таксама сваімі блізкімі. Радыё Свабода таксама як бы гэта асвятліла. Імя трэцяга чалавека пакуль немагчыма сказаць, хто гэта, таму што ёсць як бы амерыканскі бок, я думаю, у пэўны момант, калі будзе згода з гэтым чалавекам, напэўна, скажа, але ёсць пэўныя правілы уласнай прыватнасці, скажем так. Вось, таму пакуль імя трэцяга чалавека не называецца, вось, але сапраўды мы працягнем гэты дыялог, размовы з амерыканскім бокам і з еўрапейскімі партнёрамі таксама о магчымых будучых вызваленнях, і будзем рабіць все намаганні, каб яны адбываліся. Денис, дазвольце яшчэ запытаць вось пра што. В якім стане была спадарня Алена Машук, так? Бо гэта яе гісторыя, яна вельмі як гераічная, так і трагічная. Гэта, ну, назовем это так, звычайная жанчына з Пінска, якая увайшла в канфрантацыю з міліцыяй лукашэнкаўскай, так? Незгодная з вынікамі выбараў, яна пайшла на пратэст, моцна пацярпела. За такіх людзей, як бы, ну, якія невядомыя, за іх цяжка вельмі заступіцца. Нават іхныя імёны невядомыя. Думаю, што шмат хто імя Алены Машук даведаўся ўчора папросту, так? Вы былі тым, хто убачыў яе адным з першых. Якія былі яе эмоцыі, што она казала, як гэта выглядала ў першыя хвіліны? Адзіна, дазвольце, не пагаджуся з вами, ведалі пра Алену Машук і ведалі таксама пра ейны стан. Хочу нагадаць, што яна знаходзілася у экстранным гуманітарным спісе. Гэта спіс некалькі тузінаў чалавек, які знаходзяцца ў асабліва цяжкім стане у вязнях, таму гэта вызваленне, яно якраз вось з гэтага экстранного гуманітарнага спіса, па якім офіс Светланы Ціхановскай, Бінальны пераходны кабінет, іншыя партнёры пастаянна працуюць з іншымі краінамі, з іншымі партнёрамі, каб вызваліць вось гэты экстраны гуманітарны спіс. Таму пра яе, як бы, ну, было вядома. Я маю на увазі, Денис, я разумею, што шырокая публіка, так? Шырокая, да. Але я хочу сказаць, што ўражанні вот такія першыя, яны такія, ну, двоесныя, я б сказаў, таму што з аднаго боку першае, што ўразіла, гэта моц ейнага духу, ейная вось гэта такая шчырая радасць свабоды, таксама неразуменне, што адбываецца, дзе яна знаходзіцца, як усё адбылося. Вось, але яна пачала адразу расказваць пра ўсе жахі, якія адбываліся у вязнях, праз тыя складанасці, праз якія яна прайшла, і вось такую радасць, шчырую радасць таго, што яна зараз на свабодзе. Бачна было, што яна не можа ў гэта паверыць, яна называла гэта цудам. Вось, але была, ну, вось это мы весь час ехалі пакуль, яна весь час размаўляла, расказвала, ўсё была, ну, не была такой, ведаеце, закрытай, потому что нам здавалася, што мы ж не ведаем, чалавек выйдзе, ці будзе ён размаўляць, не будзе, у якім стане, не ў якім. То бок, вось гэты моц ейнага духу, яна мяне вельмі ўразіла, такая вось маральная моц. Але з іншага боку было бачна, што, ну, чалавека, вось мы ж бачылі яго па фотаздымках тых з 20-го года і ранейшых, было складана, ну, цяжка яго пазнаць, тому што бачна, што праз все тыя жахі, якія яна прайшла ў турме, што яны, на жаль, даюць пра сябе ведаць.
Вось таму трэба, мы зараз будзем безумоўна з камандай аб'яднанага пераходнага кабінета з іншымі партнёрамі спрабаваць дапамагчы ёй, каб яна змагла вярнуцца да нармальнага жыцця, вярнуцца вось аднавіць і стан здароўя і псіхалагічны стан таксама. Мы выкажам ёй всю дапамогу, якую зможам. Вось, але я асабіста пад вялікім уражаннем ад моцы гэтага чалавека, ад моцы ейнага духу і ад моцы агулам, які, мне здаецца, маюць нашы палітвязні. Нягледзячы на ўсё, які праходзяць праз гэта выпрабаванні і выходзяць такімі незломнымі і моцнымі. Так. Денис, мушу признацца, што калі я глядзеў на здымкі і відэо Алены з учора і ты ранейшы, з папярэдніх гадоў, яшчэ да зняволення, мне увесь час не пакідала думка, што я з Аленай, з гаспадарняй Аленай аднагодкі. Мне 48 год таксама. Я себе уявіў сабе, што было б, калі б я туды трапіў, пра што яна прайшла. Таму я вельмі рады, што яе ўдалося вырваць з гэтых кіпцюроў. У мяне апошняе кароткае пытанне. Ці гэта падзея, гэта аперацыя, гэта адзінкавая акцыя, ці гэта яна дае надзею, што такіх вызваленняў падобных, скажем так, будучыні в бліжэйшым часе будзе больш? Складана сказаць, але я думаю, што мы працягнем працаваць над усімі магчымымі варыянтамі вызвалення беларускіх палітвязняў. Яшчэ раз падкрэслю, што это асноўны прыярытэт дзейнасці офіса Святланы Ціхановскай, аб'яднанага пераходнага кабінета, яе асабіста, ўсёй нашай каманды. Мы працуем кожны дзень над тым, каб шукаць усе магчымасці для вызвалення беларускіх палітвязняў. Таму будзем працаваць над гэтым далей і з амерыканскім бокам, і з еўрапейскімі партнёрамі, з усімі, хто можа дапамагчы. Яшчэ раз падкрэслю, гэта наш асноўны прыярытэт, і ні на гадзіну мы не спыняемся, каб шукаць усе магчымыя шляхі вызвалення. Денис, вялікі дзякую вам за тое, што вы робіце з вашай камандай і за ваш каментар. Да пабачэння. Гаспадар Сергей. Еўрапейскія палітыкі крытыкуюць Дональда Трампа за размову з Владзімірам Пуціным. Кіраўнікі ўрадаў Еўразвязу лічаць, што саступкі Маскве з боку Кіева ў выглядзе акупаваных тэрыторыяў непрымальныя, а самыя мірныя перамовы без удзелу Украіны немагчымыя. Гаспадар Белага дому тым часам пазваніў і Владзіміру Зеленскаму, а таксама скіраваў у Еўропу сваю каманду, якая мае правесці шчыльныя перамовы з прэзідэнтам Украіны. Ці хоча Трамп хутчэйшага міру ва Ўкраіне? Падрабязней Віталь Бабін. Вайна мусіць завяршыцца і адбудзецца гэта хутка. Чарговы раз заявіў новаабраны прэзідэнт ЗША Дональд Трамп. Аднак перад уласна замірэннем паміж Масквой і Кіевам працы чакаецца яшчэ даволі шмат. На пачатку амерыканскі лідар скіруе ва Ўкраіну міністра фінансаў ЗША Скотта Бесента. Тобто, очевидно, що Трамп... Відавочна, калі Трамп абіраўся на пост прэзідэнта, ён думаў, што вайну можна завершыць вельмі хутка. Недзе націснуць, недзе паабяцаць, нешта замарозіць і гэтым закрыць пытанне. Але аказалася, усё не так проста. Таму ён не спяшаецца абнародваць інфармацыю. Імаверна, ён кансультуецца з расейцамі. І я магу дапусціць, што яны паказалі даволі сур'ёзнае разыходжанне ў падыходах. Таму Трампу проста няма чаго прэзентаваць. Што ж да перамоў з расейцамі, то ў Белым доме ўжо паведамілі, што раніцай у сераду Дональд Трамп размаўляў з Владзімірам Пуцінам праз тэлефон. Набліжаны да амерыканскага прэзідэнта тэлеканал Fox News таксама намякнуў, што Маскву наведаў спецыяльны спавяшчальнік прэзідэнта ЗША Стыў Уиткаф. Прэс-сакратар Пуціна Дмітрий Пяскоў не стаў каментаваць гэтай інфармацыяй. Мы говорили, что у нас идет по определенным каналам, по линии разных ведомств у нас каналы осуществляются, они действительно интенсифицировались, как мы уже говорили, по мере того, как администрация тоже налаживает свою деятельность в Вашингтоне. Но в данном случае по украинскому регулированию ничего. Тым часам Кангрэс ЗША ўжо прыняў да разгляду новы закон пра вайсковую дапамогу ўкраіне. Кангрэсмен-рэспубліканец Джо Уилсон кажа, што абноўлены ленд-ліз дазволіць перадаць Кіеву, цытата, пераможную зброю, ды прымусіць Крэмль да перамоваў. А значит, речь идет и о новых видах вооружений. Можно поставить, во-первых, Украине томагавки, чтобы можно было регулярно обстреливать Москву и другие военные объекты в больших городах. Это, безусловно, вселит тревогу в россиян, то есть заставит их двигаться. Можно наложить санкции. Адным з галоўных этапаў будучых перамоў маюць стаць сустрэча прэзідэнта Украіны з камандою Трампа ў Мюнхене падчас адмысловай канферэнцыі ў справе бяспекі. У сталіцу Баварыі прыляцеў віцэ-прэзідэнт ЗША Джей Ді Вэнс і Кіт Келах, спецыяльны спавяшчальнік Трампа ў пытаннях Украіны,
Украіны, які, што праўда, ўжо заявіў, што не збіраецца падчас гэтай паездкі прэзентаваць мірнага плану. За вайсковую дапамогу памерам $500 мільярдаў Дональд Трамп запытаў у Кіева магчымасці Злучаным Штатам здабываць на тэрыторыі Украіны карысныя выкапні, а таксама прапанаваў падзяліць выдаткі на дапамогу з іншымі краінамі-чальцамі НАТО. Генеральны сакратар Паўночна-Атлантычнага альянсу Марк Руте пагадзіўся з апошняю прапановай. Йому насправді байдуже. Трампу насамрэч абыякавы лёс Украіны, лёс Еўропы таксама. Але відавочна, ён не хоча выглядаць слабым. Ён хоча выглядаць моцным тым, каго ўсе паважаюць. А доступ да ўкраінскіх рэсурсаў хоча атрымаць, каб паказаць, што ў ЗША ёсць свой інтарэс, і яны па яго прыйшлі. Гэта тое, што ён падае сваім выбарнікам. Кіеў заходнія партнёры, перш за ўсё амерыканскія кампаніі, могуць інвеставаць у супольную здабычу карысных выкапняў ва ўкраіне, адрэагаваў на прапанову Трампа Владзімір Зеленскі ў інтэрв'ю выданню «Гардыан». Аднак наколькі бяспечна будзе гэта рабіць, пакуль на тэрыторыі Украіны ідуць актыўныя баявыя дзеянні. Например, за прошедший год, когда говорят, что весь год Россия наступала, это 0,4% от территории Украины. 0,4%. То есть это абсолютно несерьезно. А мы говорим про месторождения, которые разбросаны по всей стране. Житомирская область, Кировоградская область, Днепровская область. И это все, в смысле, по такими темпами россиянам, чтобы захватить Украину, нужно примерно 250 лет. Больш за тое, наадварот, гэта можа стварыць дадатковыя умовы для бяспекі, дастаткова ўзгадаць прыклады іншых краінаў, дзе амерыканцы здабываюць нафту і адначасова дапамагаюць мясцоваму ўраду бараніцца ад тэрарыстычных пагрозаў. Дзесяцігоддзю менскіх пагадненняў радаваліся хіба што толькі ў Лукашэнкі. Ностальгічныя артыкулы і нават цэлыя праграмы на беларускіх прапагандысцкіх рэсурсах дэманстравалі ўвесь аўторак. Для Лукашэнкі гэта быў залаты час. Хоць ягоная роля ў тых дамоўленасцях і не была вялікая, але на агульным тле выглядала даволі істотнай. Калі дапусціць, што мірныя перамовы паміж Украінай і Расіяй адбудуцца, ці магчымы ў іх удзел Лукашэнкі? Мы паспрабавалі разабрацца ў наступным сюжэце. 2015 год. Беларусь. Маладзейшая на 10 год. Путин з Лукашэнкам спрабуюць вяршыць вялікую палітыку. Маскоўскі дыктатар у складзе нарманскай чацвёркі. Менскі на пазіцыі асістэнта. У той дзень народзіцца не толькі выніковы дакумент менскіх пагадненняў, але і гэтае легендарнае відэа. У Беларусі дзесяцігоддзе менскіх пагадненняў адзначылі амаль аднолькавымі загалоўкамі ў прапагандысцкай прэсе. Вызначыліся хіба што толькі Беларусь сегодня. Выбар Менска для перамоваў быў звязаны з роллю асобы Лукашэнкі ў гісторыі. У, так бы мовіць, афіцыйным тэлеграм-канале менскага дыктатара 2 дні посцілі ностальгічныя паведамленні. Гэткі неадназначны ўрывак у галоўным лукашэнкаўскім тэлеграм-канале цалкам цягне на тэорыю змовы, ці нават на спробу заляцацца да ліберальнай аўдыторыі. Аднак істотны тут не асобны пост, а вялікая колькасць навінаў па тэме агулам. Падобна гэтак рэжым сігналізуе, Лукашенко прагне вярнуцца ў вялікую палітыку і гатовы знову даць прастору для верагодных мірных перамоваў паміж Расіяй і Украінай. У прынцыпе, гэта ён адкрыта казаў яшчэ ў мінулым кастрычніку. Что на переговорах по Украине должны присутствовать белорусы. Почему? Потому что это наша проблема. Я не хочу, чтобы там решались вопросы, наши вопросы без нас. Аднак пасля чарговага візіту ў Маскву і хуткіх псеўдавыбараў рыторыка менскага дыктатара змянілася. Ну, без меня будут там решаться вопросы. Ну, так там старший брат же будет. Так званаму старэйшаму брату зусім не трэба, каб беларускі майстар палітычных гульняў адкрыў чарговы этап мінскіх пагадненняў з дапамогай Захаду і гэтак здабыў нейкае падабенства легітымнасці. Да, Лукашенко хоча. Это ж, канешне, для яго пытання не толькі прэстыжа, а яго таксама, в прынцыпе, выжывання. Ён хоча быць на гэтай пляцоўцы, ён хоча прызнання. Але ж пытанне ў іншым, у тым, што ніхто яго не пазаве. Для Москвы Лукашенко вассал, для Киеву не самастойны ў рашэннях суагрэсару вайне. Кантакт з ім скончыўся яшчэ ў 22-м годзе, калі, верагодна, шляхам непублічнай дыпламатыі Украіне ўдалося спыніць расійскія ракеты, якія ляцелі на яе тэрыторыю з Беларусі. Я просто хочу нагадати, що в 2015 році
Білорусь, при тому, що вона продовжувала бути союзницею Росії, але вона була набагато більш від неї віддалена. І вона постачала Україні щонайменше товари подвійного призначення. Зараз вона на настільки короткому повідку, що створювати якийсь додатковий переговорний процес за участю Білорусі мені видається просто складно і не потрібно, і незрозуміло, для чого це робити. Цяпер жа пра магчымасць адкрыцця так званага беларускага фронту, а з ім і паўнавартаснага ўцягвання Беларусі ў вайну, кажа сам Зяленскі. У еўразвязе ж рыхтуюцца да стварэння спецыяльнага трыбуналу па расследаванні агрэсіі супраць Украіны. Датычнасць Лукашэнкі таксама абмяркоўваецца. Пры гэтым ордэр на арышт менскага дыктатара міжнародны крымінальны суд дагэтуль не выдаў. Ці існуе ўвогуле такая магчымасць? На гэтае пытанне падчас форуму «Касцёжкі», арганізаваным польскім МЗС, адказаў Белсату кіраўнік ведомства Радослав Сікорскі. Тоже Лукашенко jest winien. Тое, што Лукашенко вінны ў агрэсіі, бо прадставіў тэрыторыю для атакі на Кіеў, а таксама ў масавых рэпрэсіях, якія прапарцыйныя насельніцтву, а тое нават і больш, чым рэпрэсіі падчас ваеннага стану ў Польшчы, да гэтага наша этычнае стаўленне зразумелае. Аднак ёсць таксама міжнароднае права, і я мушу ім кіравацца. Пасля 22-го году Расія ўсё больш прывязвае да сябе Беларусь. Пасля ратыфікацыі дамовы Беларусі і Расіі аб гарантыях бяспекі Крэмль зможа свабодна размяшчаць на тэрыторыі Беларусі вайсковыя аб'екты і фармаванні. Залпам! Праз некалькі месяцаў стартуюць вучэнні «Захад-2025». 3 гады таму пасля такіх жа вучэнняў Расія ўварвалася ва Ўкраіну. А што, акрамя планаваных вучэнняў «Захад-2025» адбываецца ў сферы бяспекі Беларусі? Пра гэта мы паговорым са Змітром Міцкевічам, маім калегам. Прывітанне, Зміцер. Прывітанне, Сергей. Вось я, шчыра кажучы, зусім не хацеў прысвячаць каштоўны час нашай праграмы чарговай гэтак званай раптоўнай праверцы боегатовасці, так званых ВСРБ, якая зараз адбываецца. Бо трэба заўважыць, што, нягледзячы на назву, мерапрыемства гэта абсалютна планавае і нават, можна сказаць, пратакольнае. Іншым яно і быць не можа, бо задачы на ім ставіць кіраўніцтва Міністэрства абароны, усе вайскоўцы. І адсправаздачваюцца за выкананне гэтых задач такія самыя вайскоўцы, толькі рангам ніжэй. Вы ўвогуле чулі калі-небудзь, каб па выніках такіх мерапрыемстваў задачы былі не выкананыя, а штось мела быць выпраўленым? Вось менавіта. Самыя задачу паставілі, самыя яе выканалі, самыя сабе адсправаздачыліся. Идиллия. Одна из особенностей данной проверки – апробация новых способов поддержки действий сухопутных войск разведывательными и ударными беспилотными авиационными комплексами. Кроме того, в ходе выполнения войсками учебно-боевых задач предусмотрено активное использование средств радиоэлектронной борьбы как для подавления каналов управления, так и для противодействия беспилотным летательным аппаратам. Але больш цікава тое, як прапаганда рэжыму Лукашэнкі раскручвае гэтую тэму. Праверка лезе літаральна з кожнага прасу. Складваецца ўражанне, што яе мэтаю з'яўляецца хутчэй дэманстрацыя непасрэдна самому Лукашэнку адданасці падначаленых ды сімуляцыя ўсенароднай падтрымкі. Як вынік, мы бачым яшчэ адзін флэшмоб у падтрымку дыктатара, што ладзіць ягоныя падуладныя. Ну, вы толькі паслухайце. На нашей проверке сейчас военнообязанные с гордостью призываются из запаса. В военкоматы звонят: возьмите и меня. Тут вообще-то не только запасники сейчас проверяются, а государство на состоятельность. Тут у іх з прызывам штогод вялікія праблемы. Колькасць тых, хто ўхіляецца, літаральна раўняецца колькі прызыўнікоў, а яны вось без ніякага сумлення такія байкі расказваюць. Увогуле, гледзячы па ўсёй актыўнасці вакол гэтак званай праверкі боегатовасці, можна ўпэўнена сказаць, што мы маем справу хутчэй з ідэалагічным, чым ваенным мерапрыемствам. Збольшага так цяпер ва ўсіх сферах падкантрольных рэжыму Лукашэнкі, што адукацыі, што ў бяспецы. А вось яшчэ адна галоўная падзея апошняга часу – гэта тое, што Служба бяспекі Ўкраіны выкрала ў сваіх шэрагах крата проста топавага ўзроўню. Паводле прэсавай службы ведомства, аж з 2018 году на Расійскую Федэрацыю працаваў
цэлы кіраўнік штабу антытэрарыстычнага цэнтру СБУ, палкоўнік Дмытро Казюра. Затрыманне праводзіў асабіста кіраўнік СБУ Васіль Малюк. Аперацыя па затрыманні Казюры насіла назву «Пацук». За ім сачылі некалькі гадоў. У часе гэтых мерапрыемстваў быў задзейнічаны цэлы шэраг сучасных тэхнічных сродкаў. За рахунок шифрованих програмних закладок проникли в його гаджети, тобто в мобільні термінали, в комп'ютери. Ми постійно з ним жили, проводили аудіо-відеоконтролі. І в процесі цього всього нам вдалося якісно задокументувати збір і передачу ворогу відповідної інформації. Саме головне, що в процесі всієї цієї роботи нам вдалося контрольовано насичувати ворога нашою дезінформацією. Што цікава, палкоўнік быў завербаваны расейцамі яшчэ ў 2018 годзе падчас візіту ў Вену. Следства лічыць, што ФСБ не выкарыстоўвала гэтую кансерву да снежня 2024 года, але ў выніку аднавіла з ім кантакт. У задачы агента ФСБ ўваходзілі збор і перадача інфармацыі аб інфармаванасці ўкраіны аб дыслакацыі і перамяшчэннях акупантаў, дадзеных аб стане крытычнай інфраструктуры і наступствах расійскіх удараў. Каналам сувязі палкоўнік з ФСБ служыў грамадзянін Украіны, які ўцёк у Расею. Гэта памочнік тагачаснага нардепа ад партыі рэгіёнаў Андрэя Клюева. А куратарам в ФСБ быў Юрый Шаталаў. Для сувязі з расейцамі супрацоўнік СБУ выкарыстоўваў канспіратыўную кватэру. Адтуль з сакрэтнага тэлефона і асобнага нумара перадаваў ворагу дадзеныя, у тым ліку дзяржаўныя таямніцы. Усяго паведамляецца пра 14 эпізодаў супрацьпраўнай дзейнасці. Не, ну да, там. Там что, не... Там вот этот комплекс просто, я так понимаю, на картах нету. Там 2 этажа лишние, оно четенько шло, но попало в верхние этажи. Ну так там. Собак побила, там охрана так вроде без особо. Угу. Ну, это, верагодна, самая маштабная аперацыя такога кшталту апошнім часам, але, ў прынцыпе, вось мы бачылі такія дзеянні украінцаў і раней. Насамрэч, вялікі поспех, мне здаецца. Вялікі поспех, асабліва улічваючы тое, наколькі аслабленыя былі ўкраінскія спецслужбы падчас прэзідэнцтва Януковіча і ранейшай гісторыі Украіны. Цікава, колькі такіх кратоў у вышэйшым кіраўніцтва рэжыму Лукашэнкі. Дзякую, Зміцер. А мы переходим до нашей апошняй тэмы. На гэтым тыдні стала вядома, што ў красавіку плануюць правесці так званы усебеларускі народны сход. Дэлегатам падарункі, а Лукашэнку праблема. Некалькі год таму ён сам разглядаў варыянт, каб захаваць уладу на пасадзе старшыні УНС. Для гэтага ў 2022 годзе правялі псеўдарэферэндум і надалі сходу канстытуцыйны статус. Але ў 2025 Лукашенко ў чарговы раз пераабраўся прэзідэнтам. Што цяпер рабіць са зменамі ў заканадаўстве? Якая пасада важнейшая? Прэзідэнта ці старшыні усебеларускага народнага сходу? Сюжэт Евгена Волошина. Программные документы. Лукашенко публічна абвесціў, што ў красавіку будзе праведзены так званы ўсебеларускі народны сход. По Конституции... У аўторак 11 лютага прайшло пасяджэнне прэзідыуму гэтай структуры. Дыктатар мае праблему, як не дапусціць у Беларусі двоеўладдзя, якое ён сам заканадаўча запусціў яшчэ ў 22 годзе. Всебелорусское народное собрание должно занимать свою нишу в государстве и не вмешиваться в компетенцию других государственных органов. Нельзя породить новое совещание, переписку, формализм. И главное, не должно быть сталкивания лбами одних органов власти с другими и все вместе с Всебелорусским народным собранием. УНС цікавая з'ява інструмент. Менавіта першы сход лукашэнкаўцаў у 96 годзе папярэднічаў дзяржперавароту ў Беларусі. Менш чым праз месяц пасля таго УНС адбыўся антыканстытуцыйны рэферэндум, дзякуючы якому Лукашенко атрымаў дыктатарскія звышпаўнамоцтвы. Пазнейшыя сходы звычайна праводзіліся раз на 5 год перад выбарамі ці пасля іх нічога асаблівага. Или Россия, Беларусь.
Паводле формы, гэта лукашэнкаўскі варыянт з'ездаў КПСС у Савецкім Саюзе з мэтай згуртаваць номенклатуру і актыў. Лукашенко, я думаю, атрымаў моцны імпрытынг ад такіх з'яваў савецкага часу, як хоккей, цирк, ну і, канешне, партыйныя з'езды. Я думаю, гэта тое, што яму ў марах прыходзіла, гіганцкі сход народу, і ён там галоўны, а потым падарункі раздае дэлегатам. Але пасля пратэстаў 2020 года Лукашенко саслаб, а статус УНС пачаў радыкальна мяняцца. Дыктатар публічна пакляўся дзецьмі, што тое быў ягоны апошні прэзідэнцкі тэрмін і разглядаў варыянт фіктыўнага палітычнага транзіту, каб захаваць уладу на пасадзе старшыні УНС. А новага магчымага прэзідэнта адсунуць на ролі другога плану. У лютым 22 года падрыхтавалі чарговы псеўдарэферэндум, каб правярнуць названую схему. Але амаль у тыя ж даты Пуцін напаў на Ўкраіну з тэрыторыі Беларусі. І пачалася поўнамаштабная вайна, якая, насуперак прагнозам, умацавала Лукашэнку. Ён у ролі хаўрусніка стаў як ніколі патрэбны Расіі. Таму ў Крамлі адклалі імаверныя намеры, каб прыбраць бацьку з прэзідэнцкай пасады. І што ж цяпер рабіць з гэтым УНС і фіктыўным транзітам улады? Адразу пачаліся гэтыя рухі, як скараціць паўнамоцтвы гэтага сходу, так, каб ён не перашкаджаў Лукашэнку на пасадзе прэзідэнта. І гэта самая сур'ёзная праблема для Лукашэнкі, тым больш, што трэба разумець, што вось пра гэтую дылему кіраўнік усебеларускага сходу і прэзідэнт яму будзе нагадваць, хутчэй за ўсё, ягоны самы блізкі сябар — гэта Владзімір Пуцін. У кожным разе УНС гэта гнуткі інструмент рэжыму. Ужо выказваюцца разнастайныя гіпотэзы, якія рашэнні будуць прынятыя падчас 8-го сходу. Напрыклад, адправіць на вайну лукашэнкаўскіх ваякаў. Альбо адмяніць так званыя выбары ўвогуле, каб Лукашэнку выбіралі дэлегаты УНС. А дыктатар фармальна здыме з сябе будь-якую адказнасць, сказаўшы: «Гэта не я, а так вырашыў беларускі народ». Дарагія сябры, гэта ўсё на сёння ў прасвеце. Для вас працавалі я, Сергей Пелеса, і вся каманда нашай праграмы. Я захочу вас шукаць нашу праграму на YouTube-канале Белсат Ньюс або на партале Белсата. Дзякую вам, трымайцеся і да пабачэння роўна праз тыдзень.